У Брашанкі Валентина Немирович больш за 400 чэкаў жыллё. Пенсіянерка хацела б укласці іх у капітальны рамонт дома. Аднак паводле сённяшняга заканадаўства гэта немагчыма. Праіндексаваць чэкі можна толькі тым, хто стаіць на ўліку для паляпшэння жыллёвых умоў і пад рэканструкцыю жылога дома. Як правіла, гэта прадугледжвае змяненне агульнай плошчы дома, будаўніцтва прыбудовы. Валентина Немирович у чарзе не стаіць і прыбудоўваць да дома нічога не плануе. У роспачы жанчына вырашыла звярнуцца да памочніка прэзідэнта. Есть такие люди, как я, которые всю жизнь строились, в государстве не получали ни квартиры, никакие благами мы государство не пользовались, в то время как другие, которые приватизировали квартиры, это же бесплатно для них получилось. А я строила, и я не могу вложить свои чеки жилья. Як аказалася, узятую брэскай пенсіянеркай праблему ведаюць і ў сталіцы. Міністэрства жыллёва-камунальнай гаспадаркі ўжо вывучае магчымасць унясення паправак у заканадаўства, паведаміў Васіль Герасімаў. Прапануецца дазволіць выкарыстоўваць чэкі жыллё на мэты будаўніцтва, рэканструкцыі або набыцця жылых памяшканняў усімі грамадзянамі, незалежна ад пастаноўкі іх на ўлік для паляпшэння жыллёвых умоў. Гэта паставіць у роўныя ўмовы ўсіх уладальнікаў чэкаў. Але для таго, каб папраўкі былі дзейсныя, найперш неабходна прааналізаваць сітуацыю па ўсёй рэспубліцы.